Восень – традыцыйна актыўная пара ў культурным жыцці краіны. Час фестываляў, конкурсаў, творчых імпрэз, вернісажаў. У адзін з такіх яшчэ не зусім схаладнелых, ностальгічна прыгожых восеньскіх дзён у музеі-сядзібе Пружанскі палацык адбылася, хай сабе і не дужа шумная, аднак неардынарная падзея – уручэнне берасцейскай літаратурнай прэміі. І хаця розных прэмій, багатых, а часцей безграшоўных, цяпер развялося шмат, гэтая прэмія адзіная ў Беларусі, а магчыма, увогуле адзіная. Яе поўная назва – Берасцейская мядовая літаратурная прэмія. Назва твора, які стаў адной з нагод для прысуджэння мядовай літаратурнай прэміі і жанр якога аўтар вызначыў як нешта, па арыгінальнасці не саступае самой прэміі. Пастух у космасе. І ось прачынаюць гэтыя браточкі у сене ад холаду. Вылажу з капіцы, цемнавата яшчэ, у небе гараць зоркі, а адна з іх міргае ружовым святлом, ляціць. Мне ў галаве муторна. Стаю, пісаю. І раптам мяне ахінае некае ружовае святло. Падымаю галаву і жахаюся. Проста над галавой стаіць у паветры нейкая аграмадная ружовая страшыдла, а знізу падобна як бы на талерку. Я не паспеў і прарэк зашморгнуць, як у страшыдля утварылася збоку вялізная дзірка, а ў ёй стаіць ружовая істота. Істота навела на мяне нейкую такую трубку. І я падымаюся ў паветра. Істота саступае мне дарогу у тую дзірку. Хачу на ляту яшчэ дарэшты зашморгнуць прарэх у портках, а ўжо няма калі, стаю ў страшыдля, і дзірка зачыняецца. Істота прападае. Нешта недзе піскнула, святло знікае, а целам адчуваю, імгненна падымаюся. Плыву да шыбіны ў сцяне страшыдлы, а яно імчыць на зоркі. Паспяваю, здаецца, убачыць на імгненне, далёка ўнізе ідуць вуліцы Альхоўкі на кароўнік да Яркі. Стаіць на ганку роднай хаты мая жонка Вуляна з даёнкай у руцэ. Вузее сіняя шчара, рассыпаюцца агні вялікага горада. І тады кажу ў акно: гэта ж ілюмінатар! О, бывай, моя родная жонка Вуляна! Даруй, што сёння табе не будзе каго біць паленам па спіне! Бывайце, мае внукі! Бывайце, сыны алкаголікі! Бывай, родная Ольхоўка! Калгасны пастух Ілюк знікае ў невядомым кірунку. Бывайце, сяляне! Пчаляроў на Беларусі яшчэ шмат. І мёд, дзякуй Богу, яшчэ не звёўся. І всё ж заснаваць мядовую літаратурную прэмію шараговы пчаляр наўрад ці даймеўся. На такое здатны толькі пчаляр-паэт. І такі на Берасцейшчыне параўнальна нядаўна аб'явіўся – Мікола Папека. На пчаляра Мікола вывучыўся, закончыў Кіеўскую сельскагаспадарчую акадэмію. Паэтам, у шырокім значэнні гэтага слова, а не проста вершаскладальнікам, напэўна, нарадзіўся. Бо ўсё ягонае пакуль яшчэ маладое жыццё, ягоныя зацікаўленні, погляды незвыклыя для таго вяскова-местачковага асяродку, у якім ён жыве. З муров побивали тынок. На свет со стен здивленно глядять габрэйскія надпісы. Побач польскія. Мясцовы беларус по-новому тынкуе мур, вывешвае расейскую шылю. На вуліцы, дзе я вырас, по вёсцы ішла смерць. Згубила п'яная косу,
А як я не напіцца, дашчанымі павехкамі схаваны вочы хат. А як я не згубіць касу? Што я пішу? Па Турнянскай вуліцы, нібы саломінка, ішла старая п'яная баба. На жаль, вельмі мала сімпатычных паэзіі, літаратуры, вельмі мала сімпатычных імён, якія мяне якраз могуць жывіць, зацікавіць. Якраз больш що такое скользь, якое абцякаемае, якое тебе не кранае, якое тебе не спыніць. І моя мэта ў паэзіі гэта якраз шэрахаватасць, якраз няроўнасць, якраз такое, што прымушае чалавека зацепіцца. Зацепіцца толькі тады можна яго прымусіць спыніцца, зачапіцца, каб ён упёрся і пачаў думаць, што такое, куды я трапіў. Ну гэта ж не формай робіцца, не столькі формай, колькі нечаканым паваротам можа быць думкі, вобразы, я не ведаю, розныя тут шляхі ёсць. Гэта абавязкова, таму што яны павінны збянтэжваць. Вобразы павінны збянтэжваць, яны павінны гучаць, павінна быць музыка, павінен быць вобраз, павінен быць сэнс. Шукаючы такую літаратуру і такіх пісьменнікаў, Мікола Папека і вырашыў заснаваць уласную літаратурную прэмію вартасцю ў добры пуд цудоўнага духмянага мёду. Летась ёю быў уганараваны наш вядомы паэт, лаўрэат літаратурнай прэміі імя Аркадзя Куляшова Алесь Каско. Сёння Пружаншчына – гэта вельмі літаратурны куток, багаты на імёны. І першае імя сярод шэрагу імёнаў не толькі Пружаншчыны, а я ўпэўнены, што пагодзіцца са мной і ўсёй нашай дарасцейскай зямлі, гэта імя Міколы Купрэева. Паэта, Богам дадзенага і адукацыі еўрапейскага маштабу, празаіка, настаўніка паэтаў, настаўніка па адукацыі, які даўно працуе ў літаратуры. Сеў дзед беларус пры дарозе, прыхінуўся спіной да бяроз. Каса на пракосе дрэмля, думае, торба на дрэве, пахне бензінам Атава, налево Москва і направо Варшава. Ляцяць і ляцяць машыны, мігцяць і дымяцца шыны. Дзед торбы з бярозы знімае, бабін рушнік рассцілае на карэнні, на чорных мурашках, хлеб, сало, цыбуля і пляшка. Чарку понюхал, скоринку понюхал, положил долоню под вухо, тихо заснул под березой при московско-варшавской дорозе. Спит на родимых травах, на коренне, на пальцах каравых, прочнулся ни торбы, ни древа, тихо пайшов он до хаты, укрел. Озернулся, горыть Отава, до дороги Москва, Варшава. Я знаю, что есть такие раз радкі мне, што ўвогуле нейкія фантастычныя. Але мне заўсёды хочацца пасля такіх радкоў что-то такое написать про червяка, про мурашку твою самую написать. Это вот сполучение вот такой нереальности, это разрыв поміж ими, поміж конкретным образом и поміж фантастичным. Особисто мне я шукаю на вот таких поэтов, ёсткі поэты. Особливо это Юрий Кузнецов в России, такой поэт. У нас это Короткевича поэзия. У меня звычайно починаецца верш з першага радка. Калі першы радок цікавы, то
логічно нанізуються інші рядки, але які не вступають у контраст з усім тим, що сказано вже в версі сказано. Але нелогічно протягують один рядок, протягує другий. Який вірш адгорніцца з твоїх? От 1864 год. По ночі чорний скаче білий Я конь. пам'ятаю народження цього вірша. Він почався просто з музики першого рядка. Черной ночи скача белый конь, по тумане теплым скача, гриву рвет холодная долонь, перепелка в житті плача. Гриву рвет холодная долонь, перепелка в житті плача. Роса червоная горить, у полях згубилася стяжина, привід конь под месяцем летить, ноча копытами конюшину, привід конь под месяцем летить, ноча копытами конюшину, сплелся с белой гривой белый чуд. Великая сёлба не усхолосила, конь ржал, ніхто його не чув. Тільки перепелка голосила, тільки по траве верба йшла. У тумані некого гукала, некого просила, плакала, кляла, ведь все свою розпачи ламала. Ведь все свою розпачи ламала. Снился конь над дымною ракой, рыбался дуна тяжко на колено, горела под славянскою рукой. Литовского коня крутая вена, горела под славянскою рукой. Литовского коня крутая вена, а у жёного колту под копытом рывастый конь с Днепровской кручи, с бежником летут верходом, каменной глыбою падучай, с вершником летут верходом, каменной глыбою падучай, каменной глыбою падучай. Мы одногодки, мы дети довоенные. Мы перажили эту войну, і ось яшчэ ягоны один верш. А яна прадо мною так юна стояла. Я уцякала шчасце ў шчасце і думав, калі оно скончыцца, ай, няхай не канчаецца. Дык вось, трэба падумаць, ці шчаслівы Мікола, ці нешчаслівы. Пражыўшы такое жыццё, і нават за эту зёлкіну, не атрымаўшы дзяржаўнай прэміі, можна подумаць, што нешчаслівы. У яго былі крутыя раны, але заўсёды быў парываў крыгаход. І мне здаецца, што гэты парыў выліўся ў ягоную 7 аповесцяў. О, гэты крыгаход ягоных парываў. Ён любіць гэтую сваю зямлю. Ён так яе любіць, што гаворыць, калі хочаш наведаць мой край, рукі ад бруду свае выцірай, сэрцы ад бруду свае выцірай, калі хочаш наведаць зялёна-блакітны мой родны край. Ён пражыў на гэтай зямлі, ён прахадзіў, пракульгаў па гэтай зямлі. І ён яе любіць і вучыць нас любіць. І так любіць мо, як ніхто не любіць. Я чув, що коли пишеш
коли пишеш і вірші, і прозу, ті, що пишеш, то самое главное это писать то, что было с собой. То, что было с собой. Бо коли будеш там вдумляти, то, что было с собой, то, что было с близкими, знакомым было близким, все, читается. Корабель узмывая в глыбіні космосу. Вочы мои стомленно заплющиваются, але силой воли приоткрываю веки. Передо мной стоит истота с серьезными ружовыми вачима. Илья Гаврилович, пить будете? Кажите щиро. Боюсь ее искусить и кажу. Не ведаю. А в роте пече? Пече. Крали? Крав. Что? Ну, что? Сено на коровнику, комбикорм. А яшчэ красть будете? Боюсь схлусить и кажу. Скуль я ведаю? Истота натисная кнопку на своей трубце, и у меня имгненно отсыхают руки. Кричу: не буду, ніколи не буду красти. И руки снова вертаются до меня. А скажите, дороженькие, жонцы вы здрадживали? Хочу схлусить, але кажу. Только 2 разы. Угу. А яшчэ здраджваць будете? Боюсь схлусить, але кажу. Ведаете, староваты я уже. Дык я хочу в апошні раз с суседкой удавицей. Дозвольте, одрежу. Кричу: не треба, на промилуй Бог, не треба, не буду, не буду. Думаю сам про себя. Ах ты, космичная ведьма, мать твою! И тут ружовые вочы истоты робятся серьезными. Нарешті вона знов усміхається і говорить: дарую. Хочу подякувати стенам Пружанського палацика, керівнику цього палацика Юрасю Зялевичу, а так само супрацовнику гэтага музею за тое, што яны мяне падтрымалі і в организации и проведении этой премии. Литературная премия 2002 года вручается великому конкурсу. И мед ведры. А коньяк это еще сотовый мед до горбаты в другим покое. Наступный раз з'явиться всеми слышками в 2004 году.